Як беларусам інтэгравацца ў Польшчы, лайфхакі па вывучэнню польскай мовы. І галоўнае, самыя складаныя пытанні беларускіх мігрантаў у Польшчы. Гэта падказ зроблена ў Польшчы, рубрика Тані Дзямчук, якую я захапіў, атрымліваецца. Таня ці рубрику. І Таню рубрику на гэты тизер. З вами Таня, Максим, і мы пачынаем. Аўташкола для сваіх у Польшчы, Дэніс Драйв. Офісы ў 3 гарадах: Варшава, Вроцлаў, Тrójmiasto. Навучанне на зразумелай для вас мове, высокі ўзровень сервісу, індывідуальны падыход да кожнага курсанта. Вучыце польскую мову ў школе «Польскі на так». Ад 0 до C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». А перад тым, як мы пачнем, хочу вас запрасіць адразу на дзве падзеі. 9 траўня новы жывы выступ падкаста зроблена ў Польшчы з гледачамі і глядачкамі. Калі ласка, прыходзьце, гэта цэнтр Варшавы, квіткі, як заўсёды, па спасылцы ў апісанні. А 10 траўня ў нядзелю запрашаю ў музей гісторыі польскіх яўрэяў Полін на экскурсію на беларускай мове. Гэта будзе экскурсія па часовай выставе, таму калі вы былі на асноўнай, абавязкова прыходзьце таксама. Экскурсія будзе бясплатная, але патрэбная рэгістрацыя. Усё ёсць па спасылцы ў апісанні пад гэтым відэа. Давайце глядзець. Прывітанне. Прывітанне. Калі шчыра, мяне паклікалі ў гэты падкаст выпадкова, бо іншая гераіня не змагла до нас все ж таки прыйсці, і вось тут я, ведаеш? Ну, давай будем шчыры, ты сам себе паклікаем. Давай так. Тебе не было іншага выйсця, давай так. Ну, але вельмі рада, тому што мне падаецца, у нас можа атрымацца файная размова. Я уже давно думала, што, ну, напэўна, как это, і мы можем сваім досведам што падзяліцца. Я згодны. Давай так, Кирилла позвали, мяне дагэтуль не. І мяне ніхто не Кирилла зваў. позвали. Ты вядзеш гэтую праграму. Ну, а ведаеш, это, ну, карцей. Короче, давай закрываць эти ўсе пытаннішкі. Чаму мы тут сабраліся? Ну, таму што, па-першае, у мяне ўжо, я з 2022 года тут, ты з 21-го? З 20-го. Ты з 20-го тут, так ты ўжо, боже, ўжо 6-й год пайшоў. 19 снежня 2020 года. Я чамусьці думала, Гэтая моя 21-го. беларуская нага ступіла на польскую зямлю. Аэрапорт І вось ты Шапен, Яшчэ праз аэрапорт. прямы палёт Мінск 2 Шапен. Боже, ты помніш гэтыя часы яшчэ? Конечно. Іх застаў. Ну, як можна было з Мінск-2 паехаць да Шапена. Я пачынала са Вроцлава і потым толькі пераехала ў Варшаву. Ты з Варшавы? Не, адразу Варшава. Варшава, дзельніца Макотов, я адразу прыехаў. Нічога не працавала. Быў тотальны локдаун. Ковід, да. Ежа толькі на дастаўцы, ні ў кафе, ні ў рэстарацыі нікуды нельга было. Было прикольно. Ну, у тебя цікавыя густы на приколы. Да гэтага ці ты быў у Польшчы ўвогуле, ці гэта, ну, как это, першы раз і вось Польша? Слухай, гэта быў не першы раз, але агулам гэта была, напэўна, 3-я паездка і, ну, уже не паездка атрымалася, ну, я думаю, што паездка атрымалася релакацыя. Не, на закупы не ездзіў. Ездзіў 2 разы. Адзін раз, карацей, быў транзіт, я на Тэнерыфе лётаў, і у нас была ночёвка ў Варшаве. А дагэтуль яшчэ у меня быў аля в студэнцтве, умоўна кажучы, танны еўратріп. Я быў дзесьці ў Латвіі спачатку, потым у Варшаве некалькі дзён і потым у Берліне. Там было вельмі шмат дрэнных гісторый про тое, як я згубіў свой аўтобус, потым я ў Берліне менш дзён правёў, таму што я паглядзеў, як там дорага, і вырашыў лепш назад у Варшаву паеду. Да, у Варшаве калісьці было танна, давайте так. Былі такія часы. Не, ну і зараз танней, чым у Берліне, мне падаецца. Хаця, ладно. Ну, не, ну... Напишите ў каментарях, дзе танней, у Варшаве ці ў Берліне, таму што я ўжо сама не ведаю. Агулам мне падаецца, што ў Берліне крыху дражэй, але Варшава ўжо проста гэта не танны варыянт, гэта таксама ўжо Еўропа, як яна ёсць. Вось, таму, да, я пра Польшчу мала што ведаю, калі шчыра. Ну, то бок, я ведаю, што ёсць такая Польшча, але вось мы тут перыядычна наракаем у падкасце, што палякі пра нас нічога не ведаюць. Давайце шчыра, калі ты жывеш у Беларусі, ты пра Польшчу таксама амаль нічога не ведаеш. Ты ведаеш нейкіх людзей, якія з'язджаюць там... Ну, калі ты не ў Гародні, напрыклад, ці ў Верасці. Ну, не ў Гародні, да. Я з Віцебскай вобласці, таму мы пра Польшчу нічога не ведаем. Я ведаў толькі пра Латвію, канфеты лайма, шпроты і янтарь. Вось, пра Польшчу не шмат. Ведаў толькі людзей, у якіх ёсць карта паляка, шчаслівчыкі нейкія, якія лёгка атрымліваюць візы. Всё. Конец. Да. У меня прикладно подобная история, только у меня было, как это, с Польшей такие вспомины.
Я ў 2014-13 ездзіла, ну карцей, это было студэнцтва, я тады прашарыла, што можна пісаць всякія матывацыйныя лісты і Мгм. ганяць на всякія праграмы. Вот. Не так шмат я гэтым пазаймалася, але вот я трапіла на праграму Study Tours to Poland. І Окей. тады ганялі на 2 карцей. Как мне рассказали, што гэта за праграма? 2 тыдні ты тусіш у Польшы, за цябе плацяць і расказваюць, ну, будзем честны, вот, і расказваюць, ну, какие-то класныя Мгм, рэчы. Вы мгм, ходзіце па тэатрам. Это было на той момант для украінцаў, беларусаў, расіян, мгм. і ніколі не ведаў, у які горад ты трапіш, і толькі потым вам кажуць, вот, і нам трапілася Варшава. Я думаю, блин, клас, Варшава, все. І нас на 2 тыдні прывезлі ў Варшаву. Што я ведала да гэтага пра Польшу? Мой папа калісьці у него там па бізнесу трошкі, ну, какой-то вот этот бізнес. Темкі. Я думаю, так, папа, прывітанне. Вот. Былі вельмі смачныя парувкі, которые он М, прывозіў, таму што м. эти парувкі просто я не разумела, як яны могуць быць такія смачныя. І потым, ну, мама казала, чтоб он больш іх не прывозіў, таму што яна толстела ад них. Ну, таму што іх просто вот так вот жуеш, они ж каларыйныя. Мгм. А я помню, мне за вушы было не адтащіць, і я не ведала, як я можна, ну, вот, карацей, смак парувак, это был Мгм. для мяне вот смак Польшы. Дарэчы, слухай, я ўзгадаў свае 2 галоўных уражання ад увогуле першых паездак у Варшаву. Смачныя хот-догі вось з гэтымі парувкамі. Там як кабаносы, ведаеш, у нас былі Так, быццам бы проста звычайныя так. вось гэтыя парувкі. Сосисочки. Да, а тут былі ўжо падкопчаны, гэта быў нейкі Топ. next level, да. І на заправках хот-догі, карацей, было топ. А другое ўражанне, што пасля Мінска, дзе ўсё так вельмі чыстенька, Мгм. стерильненька, мяне вельмі ўразіла, што ў цэнтры было шмат такіх момантаў, калі была нейкая супермодная стекляшка, і тут нейкая заброшка жорсткая. Мгм. Зараз такога трэба, знаеш, стала менш, Ну так. бо зямля дарагая, зразумела, ўсё там стараюцца як неяк перабудаваць у нешта сучаснае, але засталося. Але тады мне падавалася, што гэта, ведаеш, нейкая дзіўная штука. Зараз мне ведаеш, што гэта прикольная фішка. Это да. И я вот наконт Варшавы, вот мы приехали тогда в Варшаву, и вот, да, парувки это было то, что я ведала до Варшавы. И что там нам была супер цікавая программа, была топ, нас возили, какой-то был нават в Ужонт, нас возили в Сейм, нам показывали, как Ага. проходят, ну, гэтыя заседанні, Мгм. паседжанні, нас водили ў тэатры. Ну, короче, было топ, але, конечно, меня больше хвалявали зніжкі в H&M. Ну, типа... Не, ну я разумею. Я Ну, разумею. блин, ну мне было сколько там, 18, камон. Вот, и да, и было супер цікаво. Боже, я как зараз успоминаю, я помню, иду такая по Варшаве с своими сябровочками, такая, не, я б тут не жила. И я просто до сих пор хожу по Варшаве, такая, Тань, ну и где мы зараз? Ну, вот такой вот у меня файны успомин з Варшавы, з гэтай. Панастальгіравалі. А шо, да? Парувкі былі класныя, як бы жыць у Варшаве было больш танна, зразумела, Мгм. прыемна і ўсё такое. Зараз гэта не турызм, мы тут жывем. Не. Мне падаецца, мы з табой перад запісам размаўлялі, што мы тут ужо жывём дастаткова доўга, каб пачыналі ўзнікаць нейкія новыя пытанні і вакол іх вялікія нейкія абмеркаванні і дыскусіі. Незразумела, мне падаецца, галоўныя 3 рэчы. Першае, ці трэба заставацца беларусам, ці ўжо становіцца палякам? Я так Абагульне, ну... спрашчаю, да. Мгм. Другое, ці трэба атрымліваць польскі пашпарт, ці гэта ўсё ж такі таксама нейкая здрада? А трэцяе пытанне я забыўся, калі шчыра. Зрада чи перамога. Ну, можем пачаць з гэтага, таму Да. што і я, ведаеш, я как это ў гэтым падкасці выпадкова в плане таго, што ну вот не з пункту гледжання там палітыкі, Мгм. паліталогіі, але калі казаць з пункту гледжання псіхалогіі Мгм. і какой-то культуралогіі, то ну увогуле ёсць 4 стратэгіі у эміграцыі ці перасялення. Першая стратэгія гэта інтэграцыя, другая асіміляцыя. Можа і больш, але гэта па аднаму Мгм. з даследчыка там Бэрі, не помню уже. Вот я читала, вот могла б запомнить. Да, інтэграцыя, асіміляцыя, сепарацыя і маргіналізацыя. І атрымліваецца, што кожны чалавек несвядома выбірае некую, а можа і свядома, некую стратэгію. І калі мы вот кажам, як ты інтэграваўся, ну, мне падабаецца ўсё ж таки раздзяляць, таму што Мгм. хто-то, ну і чым яны адрозніваюцца, да, тыпу інтэграцыя, што ты штосьці сваё захоўваеш і ты ну і уваходзіш у новую культуру. Асіміляцыя гэта калі ты
как бы тебе новая культура поглынае, і Мгм. ты ўжо как бы ад свайго так адыходзіш зусім і как бы ну, там мы Мгм. можам прыклады тут да, нейкія ўспомніць. Сепарацыя гэта ну, Брайтон-Біч в Штатах, да, калі я вроде в Штатах, але Бровары там варшавскія. хожу Не, ну а не, что? ну да. Але я как бы хожу в свае месцы толькі да сваіх там цырульнікаў і гэтак Мгм. далей. І трэця там маргіналізацыя, калі ты ўжо і не са сваімі і не з новымі. І ты па сутнасці займаеш такую вот, ну, маргінальную пазіцыю. Окей. Вот, таму я б как-то ну, разглядала как бы такія і калі я думаю пра сваю эміграцыю і дарэчы таксама вот, мне не падабаецца называць это міграцыя, гэта быў как это не мой выбор абсалютны, это пераселенне. Дарэчы, гэта цікавая штука. Я таксама пра сябе думаў у кантэксце неяк мы так скачам крыху па тэмах, але мне вось гэта цікавы вонтак. Я пра сябе думаў, што я таксама не абіраў Варшаву в плане фізічным, што я сюды пераехаў не таму, што я прям Хацеў. да, абіраў Варшаву, Так. там параўноўваю, не ведаю, з Кіевам, Вучыў з польскі, Вільнюсам, ну. да, нічога не вучыў. Але я зразумеў, што ў пэўны момант гэта стала маім свядомым выбарам. Ну, то бок, я рілі пакахаў вот прям гэтае слово і Варшаву, і Польшчу, і то бок я як бы не абіраў спачатку гэта, але гэта ўжо мой свядомы выбар заставацца тут і вось будаваць сваё нейкае жыццё менавіта тут. Мне проста яшчэ падаецца, што ну базава да можна выбраць. А яшчэ мне падаецца, што гэта і пэўныя стадыі эміграцыі. Можа быць. У Вось кагосьці гэта рэальна стадыя. я для сябе я рыхтаваўся да выпуску і ў мяне былі такія стадыі. Першае гэта я ні з кім не кантактую з мясцовых. Ну то бок я вывучыў дзень добры, дзенькуе, да вядзення, усё. А ты іх неяк так ну цураўся ці што? Не, просто у меня быў спецыфічны пераезд, што я заставаўся супер у беларускім кантэксце нейкім, то бок я спілкаваўся, абщаўся, камунікаваў толькі з пэўным колам беларусаў і беларусак таксама, і ўсё. Мне гэтага было дасканала. Да таго, што тут быў ковід, то бок не тое, Да. каб вельмі вялікія сацыяльныя связі. І то бок я там в Макотаве з кім я мог пакамунікаваць? З людзьмі, якія працуюць в Любашцы, з людзьмі, якія працуюць у кафейні, не памятаю, як называецца. І было такое месца, як жа яно называецца? Шрімп-хаус. О, Окей. Ага. все. Ну, то бок, агулам не было асаблівай магчымасці, ну і патрэбы не было. То бок я також думаў, што я тут ненадоўга прыехаў, как бы, да, та самая знакамітая стадыя. Да. Далей быццам бы быў нейкі асэнсаваны выбар, што я камунікую толькі са сваімі. Я пачынаў там выбіраць нейкія, знаёміцца з нейкімі беларусамі, дадаткова беларускамі, то бок шукаць сваіх аля. Вось гэта, мне падаецца, другая стадыя. Адрозніваецца ад першай, што ты, ну, у першай ты хутчэй камунікуеш з тымі, каго ты ўжо ведаеш, і не выходзіш за нейкае кола. Другое, ты выходзіш за кола, але гэта, ну, умоўна, свае людзі. Ну так. Вечеринка да сваіх. Наступная стадыя, і вось я, мне падаецца, дзесьці на ёй ці на, як бы, з краю ёй ўжо пераходжу ў наступную, як мне хочацца верыць. Камунікую з усімі, акрамя сваіх. То бок ты асэнсавана, я асэнсавана адмаўляюся ўжо ад кантактаў у вельмі шырокім сэнсе. Я там не гляджу рускамоўны контент, я там не хожу на нейкія беларускія імпрэзы, асэнсавана абіраю менавіта польскае. Бок я знайшоў там для сябе польскі падкаст, на які я хожу на офлайн сустрэчы. Я знайшоў нейкія таксама, не ведаю, польскія медыа, то бок усё польскае. Все, вы мяне не знойдзеце, умоўна кажучы. І вось апошняя стадыя, я ёю для сябе тэхнічна назваў баланс і прасвятлення. Гэта калі цябе не бросае ў гэтыя крайнасці. Та самая інтэграцыя, калі і Да, там і ну да, ёсць і сваё, да. і ёсць і Вось, ты і арганізуеш нейкія сустрэчы, падкаст зроблены ў Польшчы, прыходзьце, калі ласка. І як бы з палякамі можаш пазнаёміцца, камунікаваць. То бок ты ўжо проста, як ты не дуриш сабе галаву і займаешся тым, што табе сапраўды цікава, не адмаўляючыся ад нейкай часткі сябе. Магчыма, я думаю, што гэта не лінейная штука, і магчыма, мне яшчэ буду кідаць нейкія розныя моманты, але да, who knows. Але вось я б нешта так класіфікаваў. Што думаеш? Слухай, я сапраўды думаю, што гэта вельмі да залежыць ад досведа чалавека, таму што ну вот я так адразу успамінаючы пра свой.
я ж сюды пераехала, я в Украіне спачатку жыла. Мгм. І, ну, калі я ўжо сюды прыехала, калі вайна пачалася паўнамаштабная, я уже такая, ну, я не ведаю, ну, у меня как-то так спрацавала. Вот, ну, психика моя такая, я такая, все, ну, типу, а теперь я тут живу. І я літаральна праз тыдзень знайшла рэпетытарку і пайшла вучыць М. польскую праз тыдзень. Ну, типа, мы знайшлі хату, все, а мы поехали во Вроцлав, тому што паглядзелі з мужам мапу. Я Мгм. говорю, где у нас у меня там ёсць сябры? Так, тут, да вот тут хорошо. Ну, все, поехали во Вроцлав. Мы там ни разу не были. Вот, і да, рэпетытарка, і все, ну, типу, тому што, ну, для мяне мова гэта і в Украіне я таксама пачынала вучыць украінскую, таму што, ну, так просто по кніжачкам, ну, как бы что-то Мгм. чытаць, таму што для мяне мова гэта бяспека. Ну, типу, калі няма мовы, асабліва ў Польшчы, дзе, ну, да, ангельская супер, але ўсё ж такі тут, ну, мова тытульнай нацыі, которая Мгм. не украінская, которая, типу, суперпадобная, для мяне тупа небяспечна. Я вельмі, ну, моя бяспека залежыць ад майго сацыяльнага асяроддзя. Мгм. І все, ну, типу, я адразу пайшла вучыць польскую. Слушай, вось гэта клас. Я раю ўсім так рабіць, нават калі вы яшчэ толькі думаеце пра Это паехаць у была не Польшчу, стратегия, это просто была моя, как Да. это, база. але просто ідзіце вучыць польскую мову. Можете адразу ў школу польскі на так, можете просто самі, не ведаю, бо вельмі важна. Я рабіў усё наадварот. Я асэнсавана першыя паўгады, а можа і год дакладна, не вучыў польскую мову, асэнсавана. Мгм. Бо я казаў, што я тут не назаўжды. Разам як бы, минута цішыні па гэтых думках. Я асэнсавана не вучыў. Зараз, ну, вось, калі у нас, магчыма, у канцы будзе такі тэмы, што б ты зрабіў інакш, напрыклад. Вось гэта першае, што б я зрабіў Мгм. інакш. Я глядела, у нас там телевизор был во Вроцлаве, и там была такая передача «Магия на гощі». Ты не ведаешь такую передачу? Мгм. Вот сябры, хто ведае, калі ласка, напишите. Это не, ну, ёсць польская версія, ёсць яшчэ розныя, ну, короче, там голыя людзі. В общем, там можна было часткі цела вучыць хорошо. О, удобно. И она такая, ну, она прикольная. Ну, короче, я не буду тут долго распавядаць Мгм. про яе. Але какие-то, да, польские ТВ, вот что-то такое. Але з палякамі я вельмі баялася. І я, ну, я сарамязлівая. Ну, Мгм. типу, мне вот, я калі, ну, вот зараз уже нашмат прасцей, конечно, стала. Поговорим там, да, чаму, как бы. Але я спачатку, я помню, у нас быў гаспадар кватэры, я з ім па-англійску Мгм. перапісвалася. І потым нейкі момант, ужо калі я магла зразумець, ну, хоць некую сістэму мовы і магла праверыць Google Translate, ну, типу, не хрень ли он Мгм. піша, я ему такая пишу, я говорю, добрый день, говорю, а можно я с вами буду попробовать, уже почну по-польску, ну, может, там про 4-5 месяцев. Он такой, конечно, и он был такой счастливый. Ну, короче, он мне прям, ну, кучу этих смайликов, типу, Мгм. вот такая мала... И я такая, блин, думаю, ну... И это такое было вельмі что-то приемное, мне вельмі падтрымліваў, и это как бы был цудоўны какой-то властитель, Мгм. и вот мы с ним чатились, у него дзіцёнак нарадзіўся падчас нашай, вот, калі мы жылі ў іх, и он нават там фотку дачкі свою скидывал. Ну, короче, вот как-то прям хорошо было, прям шкода Клёва. было з'язджаць. Мгм. Мгм. Блин, слухай, да, мне падаецца, што важна вось гэтая пазітыўная падтрымка Мгм. нейкая, асабліва ад мясцовых, калі ты вучыш мову нейкую Так. новую. І, ну, там, польская мова складаная. Зразумела, што з беларускай мовай там яна дапамагае, нейк увогуле гэта там славянская мова і можна там вывучыць, але агулам ўсё ж такі гэта складана. Ну, там, і беларуская складаная, калі ты з нуля Так. вучыш. У мяне яшчэ ёсць нейкія гісторыі пра тое, што калі мы яшчэ прыязджалі як турысты проста ў Варшаву, мы спрабавалі нешта замаўляць па-польску, і нам афіцыянтка па-ангельску адказвала. Настолькі дрэнная была польская. Слухай, ну а что? Не, я згодны. Ну, Галоўнае, як бы, каб было зразумела і прыняць Мгм. заказ, как бы, да, функцыянальнасць важнее за нейкія пачуцці Это факт. незразумелых турыстаў. Аўташкола для сваіх у Польшчы Дэніс Драйв. Офісы ў 3 гарадах: Варшава, Вроцлаў, Труйместа. Навучанне на зразумелай для вас мове. Высокі ўзровень сэрвісу, індывідуальны падыход да кожнага курсанта. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 до C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Еще вот тоже мой такі механізм. Вот я в Украине для того, каб дасацыялізавацца, я пошла вучыцца в універсітэт. І тут я такая думаю, так,
трэба ісці ва ўніверсітэт. Ну, типу, как будто бы прасцейшых шляхоў няма для інтэграцыі. Ну, вот у мяне такі. І я гляджу, што ну трэба B2. Я такая, ну все, на момант той был А2 у мяне дзесьці. Я такая, ну, пачну рыхтавацца да B2. Я потом, конечно, забіла на эту ідэю, толькі зараз ідэя вярнулася. Але вот как бы какой-то был маячок, што ну вот трэба B2 польская, ну, чтобы пайсці вучыцца. Я зараз рыхтуюся на B2. Што яшчэ заўважыла, каму прасцей, мне падаецца, тых, у кого ёсць дзеці? Просто таму, што я там у сябровачкі, прывітанне Эмілі, вот, напрыклад, дачка, і яна глядзела мульцікі. Я пару раз паглядзела, ну так нават бокам, калі мы былі ў іх гасцях, я потым дома сабе включала мульцікі, і тыпу, ну, просто можна слухаць вельмі простую мову, і, ну, как бы, а калі у тебя есть дзіцёнак, ну, типу, он еще в школу пойдзе, і вот эти вот гісторыі, калі дзіцёнак ходзіць з мамай і татай в ужо, он ты перакладае, ну, тому што дзіцёнак уже лепш ведае польскую, чым бацькі. Ну, таму у некай ступені, мне падаецца, канешне, ну, я разумею, што ёсць розныя варыянты, але ў каго ёсць дзеці, можа быць, і нават дзесьці. Захацелася пажартаваць, што калі вы хочаце вучыць польскую мову, то ці ідзіце ў польскі натак, ці заводзьце дзяцей, да. Слухай, вось мы быццам бы кранаем гэтую тэму, як неяк сацыялізавацца? Ну, то бок... Ну, давай накідаем, што мы рабілі, я не ведаю. А потым... Ну, давай, ну, давай. Таму што Можем... ўсё ж такі, я думаю, што па-рознаму, і, дарэчы, наш падкаст, вот, да, рубрыка пра людзей, як беларусы інтэгруюцца, гэта якраз я вельмі раю глядзець, калі вы не глядзелі, таму што, па сутнасці, праз досвед кожнага чалавека, вот, мне падаецца, рэальна, у кожнага какая-то свая, ну, свая метода, стратэгія, которую хтосьці свядома ці несвядома выбіраў. І вот калі я кажу, там, да, мне трэба в універ пайсці павучыцца, а хто такой, ну, я волонтёрил, а я вот это рабіў. І ты можаш просто назбіраць спосабы і выбіраць. І это прям класна, таму што не заўсёды трэба, ну, плаціць там грошы ці, не ведаю, ну, там шукаць гэтых сяброў. Ну, как бы можна знайсці багата розных спосабаў, як інтэгравацца. І, ну, неяк заводзіць гэтыя сацыяльныя сувязі ў Польшчы. Ну, вось давай накідваць. Давай, што ў цябе было? Ты так засмяяўся? Да, думаеш, яго пачаць. Карацей, першы, я так абагульню, але калі ў цябе нешта падобнае было, таксама распавядай. Я намагаўся знаходзіць нейкія івенты, сустрэчы на польскай мове, але дзе штосьці мне можа быць цікавае. Зараз паясню. Разумею, што не зразумела. Першае, я пайшоў на вінныя дэгустацыі. Окей, іх было ўсяго толькі 2, і адну мне падарылі на дзень народзінаў. Але агулам гэта вельмі прикольна. Я памятаю першую, калі я задаў пытанне па-польску, там нешта в духе, а чаму вось вінаград збіраюць толькі ноччу, там, тыпу, для гэтага сорта віна? Я такі, так сабой ганарыўся, просто каб здаць. Просто каб здаць. Але, ну, мне падаецца, з мяне 200 патоў сцякло просто. А потым я хадзіў на стрэльбішча, напрыклад. Там не шмат камунікацыі, але ўсё роўна гэта нейкая камунікацыя. А я хадзіў на Toastmasters, што рэкамендавала Вольга Касцюкевіч, мне падаецца. Самы першы наш выпуск, так? В сэнсе, твой выпуск першы. Вось. Рілі класная штука. Я ў выніку схадзіў толькі адзін раз. Я планую, вельмі хачу. Вельмі раю. І вельмі раю пайсці менавіта туды, да, дзе Воля казала, бо там вельмі прикольныя людзі, вельмі такія актыўныя, не ведаю, яскравыя, ну, прям, да і хочацца хадзіць. Я просто зразумеў, што я вось хожу на курсы просто, і яшчэ Toastmasters просто не пацягну. Але агулам там, ну, вельмі класная тусовачка, вельмі класна слушаць польскую мову, прычым там, я там даведаюся пра слово фікусны. Гэта прыгожа, але такое вельмі такое польшчызна такая, да. Потым я прайшоў курс аператара дрона. Чего? Самый базовый, онлайн. У меня нават ёсць сертыфікат. Але гэта просто онлайн заданне. І то бок ты чытаеш нешта, што табе цікава, ты даведваешся больш пра польскую, ну, то бок слаўніцтва больш разбудаванае, і гэта ўсё. Вось. І апошняе з гэтага вось аля падзеі, раздзел назовём, гэта я знайшоў польскі прикольны падкаст, які называецца «Тут і падкаст». Ён пра уразлівую мужнасць. Ты мне раіў, вельмі раю, таксама паслухала. І ў іх ёсць таксама, як і ў нас, у падкаста зроблена ў Польшчы, ёсць жывыя івенты, але яны робяць не запісы, яны робяць мэнскія крэнгі. То бок, прыкладна 20 мужчынаў
у коле сядзяць і нешта абмяркоўваюць вось вельмі асабістае. Вельмі круты досвед. Я быў, вось, калі выйдзе гэты выпуск, то ўжо будзе 2 разы. Вельмі класна. Вось, то бок вось мой першы гэта шукаць, дзе ёсць жывыя палякі і ісці да іх проста ў сітуацыі камунікацыі нейкай. Вось. Ну, я как это с тобой пагаджаюся. Я прям сабе мэту паставіла, мне падаецца, гаду у 24-м, што я вельмі хачу вот трапляць у жывыя нейкія сустрэчы і будаваць адносіны з людзьмі, которые, ну, з палякамі, з людзьмі, которые размаўляюць па-польску. І насамрэч, я не могу сказаць, што гэта было для мяне суперпроста. Суперпроста в плане знаходзіць такое. Ну, я как-то рэфлексавала на гэты конт, але как бы разам з тым ўсё роўна я зараз прыходжу да таго, што ну ісці трэба, ну вот для мяне гэта так працуе і тое, што я ад цябе чую праз сваю пэўную цікавасць. Да, то бок у мяне, напрыклад, тут ёсць сяброўка, которая ўжо тут даўно жыве, Саша, прывітанне. Яна мяне з сабой брала, клікала на коуч, і яна вот на розныя коуч сустрэчы тут ІСФ праводзіць, і вот, напрыклад, какие-то лекцыі, потым мы там міні-коучылі трошкі адна адну. І гэта было так цікава, таму што я помню, господи, коуч, що па-польску? Ну, я реально приходила туда, вот это 7 потов, вот это вот тахикардия просто, а потім оно слово за слово, і все нормально. Ну, тому що, сапраўды, вот я, до речі, размаўляла про тых, хто, ну, там, псіхатэрапію робіць па-польску, вот, да, рускамоўныя людзі, которые па-польску. І сама про это думаю, і калі я слухаю іншых, ну, сапраўды, это можа быць нават перыядычна, не скажу эфектыўней, але вельмі цікава, таму што мова не галоўная ў псіхатэрапіі. Самае галоўнае ўсё, што как бы па-за мовай. Вот. Ну і пра наконт вучобы. Я все такая, так, куды я пайду, што рабіць, спачатку магістратуру. Вот. І, ну, таму што тут мне трэба ту адукацыю ад псіхолага атрымліваць, каб тут быць уже там, да, калісьці дарослай ліцэнзаванай жанчынай. Вот. І з горем пополам я подумала, што было б класна пайсці спачатку на падыпламоўку. Падыпламоўка гэта год-паўтары, звычайна, ну, как бы ва універсітэтах дарослыя людзі ідуць вучацца. Я пайшла в акадэмію Левона Казьмінскага тут у Варшаве на псіхалогію бізнеса. И это прям цуд. Вот я зараз заканчиваю литерально праз 2 тыдні. Я спадзяюся, здала экзамен. Вот, я яшчэ не ведаю, але, ну, как бы дыплом это не важно насамрэч, тому што, ну, я трапіла вот у асяроддзе палякаў. Карацей, это супер цікава. Я атрымала прекраснейшы досвед, прекрасныя рэлацыі, ну, какие-то контакты. Я ўжо вось, ну, сталым узросце, калі там познія 20 і 30 можна назваць сталым узростам. С высоты? Да, с высоты. Я зразумеў, што мне падабаецца вучыцца. Скажи. Да. У меня прям включается вось мой внутренний отличник. Я хочу прям лепш за ўсіх все знаць. В этом плане, окей. Да, адказваць, задаваць пытанні, вось гэта я. У меня включается гэты моторчик. Я зразумеў, што вось гэта нейкая вучоба, гэта можа быць таксама для мяне, але я зразумеў, што мне не хапае польскай, і мне хутчэй гэта будзе как-то встыд. А другое, што, ну да, шмат часу. Мне быццам бы ёсць яшчэ нейкія кар'ерныя штукі, і проста трэба зарабляць грошы таксама. І вось я неяк не схваціў гэты момант, ведаеш, калі яшчэ было не позна. Хаця вучыцца 100% ніколі не позна. Я заўсёды што сумяшала з працай, ну, таму што, па сутнасці, вот эти все падыпламоўкі или там отварты курсы, это все робіцца ці позна вечарам, ці на выходных. Просто таму, што туды ходзяць не дзеці. І я спачатку сказаў, што вось у меня праца, а потом думаю, блин, у тебя ж таксама праца. Там яшчэ свая практыка псіхалагічная і гэтак далей. І я думаю, што, ну да, просто мне пакуль што не хапае нейкага фокуса. Так кажу, это вот просто трэба... Мне это так працуе, я просто типа купляю, потом разбираюсь. Такая, о, цікава. Я на себе зараз, я такая, ну, наоборот, как это, просто гляжу, что что-то цікавае. Я такая... Вот калі мне праз тыдзень будзе точно так же цікава, тогда куплю. Слухай, ну я просто для себе подумаў, што я вось хачу нейкія практычныя веды даведацца. Бо я, дарэчы, не распяваў, што я яшчэ сертыфікаваны бармен.
Але вучыўся на Тут, в не на Польшчы? польскай, да, да. Окей. Але сертыфікат ёсць на польскай мове. Вось ужо аператар дрона, але самый Блин, оператор першай, дрона — это топ. ну самай першай базавай катэгорыі. Вот я Неважна. просто магу запускаць дрон, але згодны, хутчэй вельмі клёва. Яшчэ я ўзгадаў, што я хадзіў на майстар-клас, мне таксама падарылі на дзень народзінаў па прыгатаванні пасты. І вось, дарэчы, з гэтым звязана прикольная гісторыя. Гэта быў першы раз, калі я размаўляў па-польску і не адчуў, што я нейкі не такі. То бок мы там шмат працавалі в парах, я быў в паре з нейкім мужчынай-палякам, і вось мы размаўлялі, і ў яго ўвогуле не было там пытання там да акцэнту, да чагось яшчэ, і мне неяк так лёгка размаўлялася, бо тэма гатоўкі я плюс-мінус разумею, пра што можна сказаць. Ну, не тое, каб было вельмі шмат камунікацыі, але яна такая была жывая. Вось, і я помню, што я выйшаў, ну, па-першае, было смачна, я там першы раз гатаваў пасту, самі макарошкі вось вручную з цеста, а па-другое, можна вот больше ўражанне было, што вот я размаўляў цэлы вечар па-польску і не адчуваў, што са мной штосьці не так. Гэта нейкае такое супер пачуццё і дому, і собрали за столом два свойскасці. сарамезлівых. Да. А тобі було тут соромно? Нет, а мне так соромно. Да. Можем просто не прыдаецца навучыць палякаў, што калі вы думаеце, што есть, што вы супер нейкія сарамлівыя, просто really hold my beer. Вы просто Да. мало ведаеце беларусу. Да, абсолютно. Я прям, как это, пройшла все стады и до сих пор. Ну, типу, вот кожны раз, калі асабліва там пасля, калі няма доўга какой-то ну, практыкі. Вот я, напрыклад, зараз, калі еду на пары, я заўсёды включаю трекі, ну, чтоб просто пачуць. Разумею. Потому что вот там я уже на машине езжу апошнія часы. Я чу- А як ти навучилася водити машину? А я зараз расскажу, але скажу. И типа я забирала свою коллежаночку, и я помню, что вот я еду, короче, и я разумею, что я, ну, размовляю просто как навигатор. Такая скрэнч вправо, и у меня больше нема слов ніяких. А я себе просто, ну, я уже давно, до речі, я не ведаю, як ти, я просто з перших дзён все приложули, все по-польску, у меня навигатор со мной по-польску размовляє. І от, до речі, так само про білорусів, это вот моя полька, сябровочка, мне кажется. Она меня трошки подбадривала, как кировать машиной, потому что я боялась. Вот, и мы разом ехали, и, в общем, ну, я, короче, такая еду, я все еще переживала, чтобы, ну, там, меня пустил, ну, короче, в полосу перестроиться. І я така, дінькує, прzepraszam, дінькує. Вона така, а по це ти так робиш? Я говорю, що? Вона така, ну всім дінькуєш. Я така, о, так я тебе зараз розкажу. Я говорю, так это у нас, говорю, я з дитинства так роблю. Вона така, а всі білоруси так роблять? І, короче, я говорю, не ведаю, як за всіх, але ну, вона вельми довго хохотала, как я, как это всем челобітну вот эту б'ю. Вот, а до речі, да, каб... Так само роз'їжджати, як ти по Варшаві на машині. Слухай, ну я беларускія правы атрымала яшчэ в Беларусі, боже, да, карцей, але, ну, потым тут памяняла, ну, але не кіравала машынай, як это часто бывае. Вот, и, ну, собственно, там, 11 год я уже не за струном, только там тверозый водитель пару раз, и то это, калі муж там побач был. Вот, и, ну, как-то жыццё, ну, мы хотели за город переехать, я разумела, что, ну, как бы тут ці машина, ці, ну, мы не переезжаем. И атрымліваецца, да, просто, как это, ну, немагчыма заплюшыць вочы і ехаць, але расплюшу вочы, я, ну, плакала кожны раз, кожны вечар пасля таго, как, ну, просто мне так спакойней было, типу, я поплачу, хоць засну. Вот, і я брала інструктара, і гэта было вельмі важна, таму што у Польшчы сапраўды ёсць розніца ў знаках, там, в разметке. Можа, яна ўжо как бы в Беларусі такая ёсць, просто я не кіравала там 11 год. І, дарэчы, калі вы хочаце ў Польшчы пачаць кіраваць машынай, вельмі раім звярнуцца ў аўташколу Дэніс Драйв для таго, каб ці наверстаць свае скілы, ну, ці там штосьці ўспомніць, таму што вот мне, напрыклад, вельмі дапамагла практыка з інструктарам, таму што я такая думала, што в прынцыпе все помню, аказалось, што нет. І вот, дарэчы, што я вспамінаю пра розніцу, вот нават у такой семіётыцы на дарозе, у Беларусі, калі заязджаеш на кольцо, то мусіш левы паваротнік включыць. А тут так робяць толькі беларусы і украінцы. Адразу відаць, хто в тачке не свой или свой наадварот. Таму што палякі, яны па правілах у іх, ну, тыпу, яны абавязаны толькі, калі яны ўжо з'язджаюць з гэтага кольца. Вот, і таму, калі бачыш левы гэты паваротнік, то такой, типа... І таму я мімікрирую і не раблю так. Муж мой такой, чаму ты не включаешь паваротнік? А ведаеш, што?
Вот, ну, карацей, вот такая интересная штука. Карацей, калі хочаце вывучыцца на правы ці палепшыць свае скілы за стырном, то, калі ласка, запрашаем у школу Дэніс Драйв да нашых сяброў. Дарэчы, хутка адкрыецца філіал яшчэ ў Беластоку. Вось, да ўсіх гэтых, якія ёсць у Варшаве і ў іншых гарадах. Запрашаем. Дарэчы, я ж не распавёў сваю гісторыю. Я думаў, што я ўсё жыццё пражыву без таго, каб умець вадзіць машыну. Ты любіш трамваі? Люблю трамваі, па-перша, варшаўскія трамваі. Топ, Кохам. абажаю варшаўскія трамваі. Вось, але просто зразумеў пэўны момант, што, ну там не ведаю, едзеш кудысьці на астравы, і ў цябе все разбавляюць, без машыны там рабіць нечага. То бок можаш нікуды не ехаць, сядзі ў сваёй Варшаве, калі ў цябе няма машыны, нікуды. Я люблю за сняданнем гатаваць нешта і глядзець нейкія відэа на Ютубе. І ёсць адзін трэвел-блогер, які мне не вельмі падабаецца, як ён выглядае, як ён размаўляе, але ён прикольныя тэмы выбірае. І я гляджу, і у яго было відэа пра Гурны Шлёнск рэгіён і пра Глівіцы. Глівіцы вельмі прикольнае месца. Я не быў. Там жа ёсць вось гэтая радыёвежа, з якой пачалася Другая сусветная вайна, і гэта ўсё. На эту экскурсію нашы сябры нас вадзілі паглядзець гэтую радыёвежу. Вось, то бок, там вельмі класна. Я, што ты думаеш, гляджу і думаю, блин, вось дзеля гэтага я гатовы вывучыцца на правы. Рілі, так і было, да. То бок, што звычайна матывуе людей? Не ведаю, Прованс. Ездзіць па хайвеях, не ведаю, Крыта якога-небудзь. Максім, Гурны Шлёнск, Глівіцы. Карацей, пакуль што я хачу вось давучыць польскую і пайсці на Б2, потым пайду на правы ў Дэніс Драйв. Чакайце мяне, калі ласка. На дарогах. Да, спачатку ў аўташколе. На дарогах. А потым на дарогах. Да. Але, дарэчы, я думаю, што я таксама буду спачатку ўключаць паваротнік. Ну, блин, трэба паказваць, што куды ты едзеш. Там зразумела. Ну, ты на кольцо едзеш. Как бы там варыянтаў няма. Окей. Давай яшчэ пра спосабы, як мы... Вучылі? Да, ці вучылі, ці трэніравалі нейкае знаёміцтва з палякамі. Вось я магу яшчэ распавесці, што я ў пэўны момант стаў тым чалавекам, які 100% запытае ў барысты пра 10 відаў кавы і распавядзе, як яму. І калі прыносіць нейкую ежу, я сам пачынаю распавядаць, як мне было. І ці было смачна, нешта дапытваю. Ох, уж этот вымушаны экстравертызм, да? Да. І ў склепах, калі гэта такі, ну, ведаш, кантактны нейкі склеп, ці выжывняк нейкі, я заўсёды пра ўсё пытаю, сам, не ведаю, запытваю нешта. Карацей, вось я гэты чалавек, які сам запытваю таксіста, якой яго справы, і ён сам стамляецца, да. Дарэчы, мне была нейкая гісторыя, што я размаўляў з таксістам-палякам. О, у меня таксама такое было. У меня приемно, я бачу, что у тебя так. У меня не, он что-то там прям было неприемно, ну, как-то негатив был. Я думаю, типа, на чорта оно мне треба. Слухай, я читала книжки, читаю, я спробую, ну, вот кажу, там, да, приложульки все попереводила, и, ну, просто, коли есть ресурс, ну, типу, наприклад, коли я бачу, що у мене є книжка, ну, там, ну, мої там психологічні тексти на, наприклад, там, англійській і на русській, і на польській, то я виберу почитати по-польську. Вот. Netflix субтитри спочатку були, зараз, в принципі, ну, типу, я Бріджитона зараз по-польську гляжу, очень прикольно. Ну, хотя, как бы, можно было бы по-английски, ну, тоже не мешало бы. Але, ну, как бы, ну, потому что, не ведаю, Кутяна английская просто такая... Я вас услышу, я вам больше не потрібна. Сказала до відзення просто. Ну, короче, ну, это прям сумно. Чему мовы мають такую вот, как бы, чему они просто не вживаются, и все. Это сумно. Да, и, конечно, подкасты, ну, песенки так, звичайно. Ну, вот я не могу сказать, что... Ну, и в театр ходила так само, ну, вот кино. Ну, это прям намагання треба. Вот, ну, это лень, гэта непрыемна перыядычна, гэта трэба шмат ресурсу, хочацца, канешне... ну я мужу дапамагала на карту паляка. Как дапамагала? Он рыхтаваўся на карту паляка, потому что он тут уже здаваў, это першы год. І я просто, ну, праверяла яго і вучыла з ім разам польскі гімн. Вот это все, и, ну, как бы это так само мне дало, ну, какие-то веды. Ну, просто потому, что я побач сидела и слухала, ну, таксама намаганне мне прыйшлося, але гэта таксама паўплывала. Я вось разумею гэты момант, пра што ты кажаш, што лянота,
Але мне падаецца, што я яго пражыў ужо. То бок там дакладна ёсць вялікі перыяд, калі Так. ты думаеш, што значна прасцей сапраўды пачытаць ці Але ён па-беларуску, ці праходзіць. па-руску. Але рілі, трэба проста як гэта па-беларускі пацярпець. Пацярпіце капельку. Потым стане нармальна. Да, Зараз уже ты просто, ну, как бы тэкст і Мгм, тэкст, і мгм, это прям прыемнае мгм. адчуванне, што... Скажы. Узгадаў прыемнае адчуванне. Мы глядзелі нейкі фільм ці на Netflix, ці на Apple TV, і там быў персанаж другога плана, ён быў палякам. Мгм. І ён у фільме па-польску размаўляў. Ну, то бок, у яго рілі было 2 рэплікі, але ты чуеш пасярод вось ангельскай мовы, і ты такі, блін, роднае. Это як выязджаеш кудысьці з Польшы і ідуць побач палякі, і ты такой... Да. Свае. Да что это за слово, что за мелодия, что за музыка? Ну, карацей. Давай вось скончым гэтай кантраверсійнай тэмай. Вось што рабіць, як бы ў гэтай эміграцыі? Ці заставацца беларусамі? Ці становяцца вось большымі палякамі, чым самі палякі, ведаеш? Вось ёсць такія беларусы. Мне падаецца, што мне перыядычна ёсць такая стадыя. Ёсць смешная гісторыя, як я ехаў з Берліна ў Варшаву на цягніку і ў адным купе з полькай. Жанчына, якая жыве ў Германіі, але прыязджае перыядычна ў Польшчу. І яна нешта турыстам, які ехалі з Берліна ў Польшчу, у Варшаву, распавядала, што да, ў гэтай Варшаве няма чаго рабіць, вы едзеце яшчэ на выходны, ў нядзелю нічога не будзе працаваць. І я такой, хо-хо-хо, Варшава, лепшы горад увогуле. У нас і тое есть, увогуле Польшча так класна. Ну, то бок, я пряма адчуў, як я пачынаю абараняць вось Польшчу і Варшаву. І вось гэта для мяне крыху момант, вось, ведаеш, быць большым палякам, чым там есці ў тлусты чвартак. Я сам ем 250 пончыкаў тлусты чвартак. Мне была смешная гісторыя, як я частаваў, ну, не вельмі знаёмага мне чалавека, распавяў, вось вам 2 пончыка, тыпу, прэзент. І ён такі, што гэта ўсё павінен з'есці. Ён паляк. Кажу, ну так, шчасця не будзе цэлы урок. Ён такі, ну, правда, так і будзе. Понаехали. Реально. Я думаю, што ён реально падумаў, бля, зараз гэтыя беларусы будуць мне вучыць польскім традыцыям. Але вось, ну, я лаўлю сябе на такім. І вось такую польскасць, ведаеш, чую паляка за мяжой і такі, Ну о, так. свае. Слухай, Ну, гэта ж, ну, не до конца... Мне падаецца, не хочу ўжываць слова «нармальна». Слухай, а Як бы, што такое ёсць нормально? норма? Да. Я просто... Яшчэ 3 гадзіны размаўляюць. Да, давай поговорим про норму. Я просто, как ты ведаешь, ну, я разумею, что до конца своего жыцця заснуся беларускай. Мгм. Я разумею, что бліжэйшыя гады, ну, я не планую нікуды пераязджаць, то бок я беларуская, якая жыве ў Польшчы. Мгм. І, ну, как бы, гэта какой-то кавалак ідэнтычнасці, ён, ну, какой-то такой у мяне досыць моцны. Мгм. У мяне няма ніякага імкнення стаць полькай, ну, вот прям там полькай, таму што, ну, если я не адчуваю, не Мгм. перажываю, і я не хачу. А грамадзянкай Польшчы? Хочу. Да, у меня пашпарт хочу. Вот для меня, ну, все ж таки, ну, я белорусская, я хочу там польский пашпарт, Мгм. я хочу иметь все правы, я хочу голосовать, потому что я живу в этой краине. Але разом з тым, ну, наприклад, я б хотела, каб мои дети ведали беларускую мову. Мгм. Ну, типу, каб яны гэта чулі. І, дарэчы, гэта была адна з матывацый. Я по-беларуску размаўляць пачала, як вайна пачалася. І Мгм. калі мы сюды пераехалі, і гэта было такое, типа, калі я не пачну, то, Мгм. типу, ну, мои дети не у них не будзе просто нават, ну, как бы, дзе гэта можна пачуць. Мгм. І как бы, ну, мне падаецца, тут пытанне каштоўнасцей, ну, как бы, ўсё ж такі, і это не то, што, типа, это нармальна ці ненармальна, просто, ну, вот, для каго-то гэта важна, а для каго-то пытанне, ну, там, на якой мове размаўляць, і там, дзе твае карані, ну, не такое важнае. І, Мгм. ну, мне падаецца, это таксама нармальна. Ну, как-то уся моя радзіна, уся моя сям'я — это беларусы. Мгм. Ну, я в Польше просто живу. Ну, типу, грамадзянства, ну, окей. Ну, как-то я вот так. Мгм. Слухай, мне крыху я крыху па-іншаму быццам бы адчуваю, в тым сэнсе, што ну я здаю сабе справу, што я заснуся беларусам уже як бы да канца жыцця. Не зразумела, колькі яго там будзе. Але я ўжо разумею, што вось гэты польская частка мяне, што яна, па-першае, ёсць дакладна, і што яна ўжо, то бок я тут 6-й год. Ну, так. Яна ўжо вялікая. То бок я хутка, я сам не з Менску, з невялічкага горада, Верхнядзінску, і то бок хутка будзе такое, што я жыву ўжо ў Варшаве больш, чым у Менску. Мгм. Бо ў Менску пражыў
З 18 гадоў да 27 ці 5. Мгм. До 27. То бок 9 гадоў прыкладна. То бок яшчэ рілі крыху, там якраз прыкладна да грамадзянства, і я Мгм. ўжо буду ў Варшаве жыць больш, чым у Менску. Гэта палова умоўна сознательнага жыцця, якое Ну там да. сознательнае жыццё там у 25 гадоў, таксама незразумела, але ладно. Жыццё з грашыма, я так называю. Ну да, да. Мне падаецца, оно вельмі адрозніваецца. Ну, але ёсць іншая справа. Я вось жартаваў, напэўна, гэта калі ты была на жывым запісе, што беларусы наражаюць тут дзяцей і даюць Польшы новых палякаў. Як бы гэта быў жарт, але ну як бы і не жарт. То бок нашыя дзеці, якія тут народзяцца, Да. ну, ўжо будуць Ну, палякамі, так. аб'ектыўна. Беларускага паходжання, але Беларускага палякамі. То паходжання бок, з бацькамі беларусамі. да, Ну, то бок але... мы яшчэ беларусы ўжо как бы і застанемся, Мгм. дзеці ўжо ўсё. Ну, это цікава, і ну, мне вельмі цікава размаўляць з сябрамі, там, ну, там чуць кліенцкія гісторыі. Мгм. Ну, вот про как раз-таки, ну, як внутри семьи переживать то, что, ну, там, потому что вот эти истории, что муж да мне по-польску, когда детёнок Мгм, маме мгм, говорит, мгм. типа, что? Что? И, ну, как бы, их это сапраўды, ну, такая... Але я не думаю, что это, ну, какая-то выянтковая, да, Мгм. ситуация, потому что, ну, иммиграции, ну, шмат. Не мы как бы. першыя. Не мы Таня, першыя, не не мы мы апошнія. Заплакалі і скончылі Але, падкаст. конечно, вот это вот усвядомленне того, что вот это твоё рашэнне, яно па сутнасці, ну, тыпу, развернула дарогу далей Да, таймлайн. усім, ну, тыпу, хто будзе за табой, калі яны будуць. Ну, мне это перыядычна такая, типа, это будет это «Моя бабушка Таня Да-да-да. приехала как бы в Варшаву» на какой-то Ага. мове. Моя Я бабця зразу- Таня выправодзілася да Польскі. Да, и такие, кто, Таня? Ну, такое вот что-то. И это меня прям, ну, периодично просто... Я нават слова не могу, это не то, что здзіўляе, але оно так... Ну, какой-то вот я Мгм. прям такая замираю от гэтага. Такая, Вау. Вау, типа, я та самая бабча, которая, ну, Мгм. развернула историю, ну, как бы, по сутности роду. Мгм. Ну, типа, камон. Ну, непонятно, конечно, як там будзе далей, вот, але, ну, цікава, як мінімум. Скрэсіла беларускі трэк, пачала польскі. Слухай, ну да. Ну, Карацей. что-то мы почали за здравие. Да. Тут Ну, яшчэ, это конечно, сумно, насамрэч, ну, тему... как-то так прям... Ну, слухай, ну, а для дзяцей, у якіх тваіх будзе польскае грамадзянства, будзе Слухай, вельмі весела когда я ехаць. кажу, что сумно, это, ну, не к тому, что это, типа, дрянно, Ну, я а к разумею. тому, что, ну, это как-то так, ну, сумно в плане просто есть какой-то сум, ностальгия. Ну, короче, какая-то такая вот... Окей, давай, ведаеш, зробім як у добрым кіно. Пакінем людзей з гэтымі эмоцыямі. Вам з гэтым зараз разбірацца. И жить. І жыць. І нам па шчырасці таксама, калі шчыра. Мы с вами у одной лодцы. Мы з вами у адной лодцы, да. Таму вось такі быў нечаканы госць у Тані. Таня, дзякуй, Это я у себе. Дякую, что запросил меня. Таня, дзякуй, што не адмовіла, скажу так. Дякую тебе, Максим. Мне падаецца, що добра паразмаўлялі. Напишите, як вам увогуле наш такі Да, што думаеце пра гэтыя тэмы? Увогуле, ці размаўляць нам пра іх далей? Можа... Можем мы постоянно ведем просто поболтать за жизнь, як там зараз, там, да, вот это вот. Ну, да, пишите, калі ласка. Добра, гэта быў падкаст зроблена ў Польшчы, з вами былі Таня Дзямчук і Максім Паршута. Да сустрэчы. До сустрэчы.